Ці вы ведалі, што беларуская і украінская мовы самыя блізкія адна да адной мовы сярод славянскіх? Нядаўна да нас на канцэрт прыйшоў чалавек з Украіны і кажа: як прыкольна, увесь канцэрт паслухаў і ўсё зразумеў. Канешне, бо нашыя мовы маюць больш за 70% агульнай лексікі, а па фанетыцы і граматыцы мы таксама маем значнае падабенства. Нездарма, калі украінец і беларус размаўляюць паміж сабой, то будуць разумець адзін аднога амаль цалкам. Вось чаму нам было лёгка на Еўрабачанні ў Кіеве адказваць на пытанні журналістаў з Украіны на беларускай мове. І вось чаму нам цікава пераспяваць калі-некалі нашу песню яшчэ і па-украінску. Проста паслухайце, як гучыць, калі мы параўнаем адну і тую ж песню. Притуляй мяне, калыхай у сне. Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, до тебе прийду, не згубивши след, як бусли вертаються по весні, як птахи вертаються навесні. Дзякуй за увагу. Да сустрэчы на канцэртах.